музычнымі інструментамі, ведае песню Вацлава Караткевіча. Насамрэч, недаравальная памылка недастаткова ацаніць любоў беларусаў да Уладзіміра Сямёнавіча Караткевіча. І як арганізатар я мушу адразу павініцца перад усімі, каму ну, не вельмі зручна будзе сёння слухаць нашых сённяшніх выступоўцаў. Так? Зараз тут Алесь Камоцкі навядзе парадак у музеі, і я думаю, што Да у мяне рук мала, што я парадак наводжу. Я нават не буду каментаваць тое, што вы толькі што бачыце, ну, вот, пабачылі перад сабой. Да? Я думаю, што спадар Алесь сам пракаментуе. Вось. Гэта даволі цяжка ўявіць, але тэарэтычна Уладзімір Сямёнавіч мог чуць вашы песні? Мог. Мог. А запісваць запісы рабілі? Не, да я раскажу пасля. Самі раскажаце, да? Конечно. Можна сказаць, што ў нас будзе маленькі такі эфект прысутнасці, вось, бо песні, якія сёння прагучаць, сягаюць сваіх гісторый пачатак 80-х гадоў. Але не ўсе. Да творчасці Уладзіміра Сямёнавіча звяртаюцца розныя пакаленні аматараў яго паэзіі. Ну, паколькі у нас сёння спеўнае такое мерапрыемства, то у першую чаргу будзем згадваць яго паэзію і тое, як яна ператвараецца ў песні ў розных, самых розных прачытаннях. Вельмі радасна, што столькі людзей сабралося. Я спадзяюся, што, нягледзячы зноў жа на нязручнасці, вы атрымаеце задавальненне ад неўміручай паэзіі класіка беларускай літаратуры. А зараз я з радасцю перадаю слова вось гэтаму цудоўнаму трыа. Алесь Камоцкі, можна папляскаць. Алеся Сівохіна. Аляксандр Віслаўскі. І я не ведаю, як там вот у тэатры жывое слова прынята, кажацца, мы пачынаем, да? Так кажацца? Ну, паплагіяцім крышку. Не, яшчэ кажуць, калі ласка, каб вам было зручна, адключыце гукі сваіх мабільных тэлефонаў. Вось, досвед ён такі. Сапраўды, вельмі раю, бо загучыць у самы непадыходзячы час. Ну а зараз мы пачынаем. Спадар Алесь, калі ласка. Так. Я буду з Мішам размаўляць, вы можаце слухаць, но увагі не звяртайце. Мішачка, давай включим вот эти два файлы, падрыхтуем, а я расскажу. Это будет два файлы з гісторыі вот этого диска. Я, дарэчы, дадрукаваў некалькі, ну, трошкі дадрукаваў этих дыскаў, і вы зможаце сёння ну, набыць іх пасля канцэрта. Так, а дыска это гісторыя такая, ну, нормальная. В принципе, она 40-годовая, 43-годовая. Потому что пераважна эти песни написанные были у 82 годзе. Вось. І яшчэ Уладзімір Сямёнавіч быў, мне гаварылі: «Ты сходи, покажи ему этой песни». Но мне где тут, калі табе там, сколько мне там годов было, куды, кады, кого ходить? Мне было куды ходить, а прочь. Все было нормально тады. Вот. Таму так яму не паказаў, але пасля прайшлі гады, і мы з Рыгорам Барадуліным часто, ну, Барадулін з Караткевічам вельмі сябравалі, і таму мы, калі-ніколі так успамінаючы пра Караткевіча, неяк так задаліся такой мэтай і зрабілі некалькі вечароў успамінаў, дзе Барадулін збіраў тых людзей, якія б яму хацелася, каб паўспаміналі, ну, разам з ім. І такое вот, і тады гэтыя песні выконваліся, і это быў 2002 год. И там было такое, что я захотел просто это записать, в конце концов. Ну, достал сам, молодец. Вот. Я запісаў такі альбомчык. І ён быў запісаны не столькі вот проста, каб яшчэ ў мяне адзін альбомчык быў, а маючы на ўвазе Рыгора Барадуліна. Таму што я хацеў яму зрабіць прыемнае і зрабіў так, што, ну, папрасіў яго прачытаць пару вершаў, прысвечаных Караткевічу, пасля прачытаў паэму Караткевіча, прысвечаную Барадуліну, пасля наспяваў тут гэтых песень, сколькі змог. І вот гэты дыск, ну, тады дыска і не было, гэта проста сам альбом пабачыў свет, і я пасадзіў Рыгора Іванавіча ў пакойчык, уключыў гэту пласцінку і сам пайшоў на кухню піць гарбату. І ён праслухаў проста спачатку да канца, і я гляджу на таймер, ужо, ну, пара ісці туды, што ўжо канчаецца, я заходжу туды, сядзіць дзед і плача. Разумееце, і я зразумеў, што ўсё-такі, ну, зрабіў тое, што мэта дасягнутая. Вот. Ну, неяк так. Гэта з гісторыі гэтага дыска. А цяпер так атрымалася, што паламалася тут у мяне, тут гэта чуть-чуть, перадапошняя рука ў мяне зламалася, вот, асталася адна, я яе эканомлю, так што, ну, вот, і гэта расказаў. І цяпер мы пачнём, але мы пачнём з таго, што о, выява, вот якраз выява, там будзе пра Караткевіча, што ў яго унты на нагах і што дзве сабакі. І вот гэта зараз мы пачуем голас Барадуліна, два верша, а пасля працягнем. Партрэт Уладзіміра Караткевіча ў унтах з двума сабакамі. Каралішчавічы, 1965 год. Прасмірэлі дзве калматыя гульбіны на нагах, пабурэлі, як запыленыя фаліянты, брэху вольна ў прасторах, рэху мякка ў снегах, перасіплі вятры на таргах, перазяблі паляны. Зюзя, як цёзка паганскага бога, мароз лічыць сваім і вітае хвастом адпаведна. У зборніках рыфму правярае на зуб усур'ёз, а за сталом сам паэта, унты на нагах, усё як сабака ведае. Зюзя смакуе цукеркі, выцягваючы зубы з іх, як з гнёздаў штэпселі некалі тэлефаністкі, а ў паэта на памінальніцах запісных нумар тэлефона музы і адрас унізе. Рэкс з паважнасцю царскай сняжынкі есць на ляту, аб шчарпак апякае, як аб вуголле лапы, так непасрэдна радуецца свайму ж хвасту, аж бялюткія хмаркі бягуць з ягонай раззяўленай ляпы. Зюзя і Рэкс з недаверам абнюхваюць унты, калі іх з прагулкі лясной прыводзіць вяльможны паэта. Гэтаксама снег даганялі калісьці браты, а цяпер на нагах дзень пры дні шукаюць сюжэты. Зноў паэта, наведаўшы сцішаныя лясы, над аблогай паперы, з ночы ў ноч уздымае паходні, а ў азёрах вачэй пад сярпом схіляюцца каласы, і Хрыстос наважваецца прызямліцца ў Гародні. Ужо два прайшло? Не, адзін. Ну, так давай другі. Вадзім, Вадзім. Дуброўка Выключы ліхтар. Уладзіміру Караткевічу. Ліхтар. Дуброўка, сінявокі прашчур, сяброўку юную гукаў, і рэха быццам камень з прашчы, у нёмна ўпадала рукаў. Свяціўся страхам пень струпехлы, сіпела багна за глуну, тугая, трапеткая бегла, схмялелая ад плыну. Як прысак сыпаліся росы з некранутых касою траў, ён даганяў упарты, рослы, і верас ікры казытаў. Але з галёкаў, яхкаў, мяўкаў і дыхаў горача тумаш, мох баравы стаў мяккі-мяккі, клубіўся чуб, туман, туман. Я пазнаю зелёнабровых, для іх вякі, што скрызнякі, бярозкі ў кудзерках дубровак, як беленькія каснікі. Ну, і зараз. Пяройдзем непасрэдна да песень. Ну, мне будзе так не ўпэўнена, што будзе ўсё лепш, чым хацелася, потому что, ну, не магу гітару взять в руки. Тут, дзякуй Богу, ёсць сябры. І перед вами, я так думаю, як это назвать, это можно назвать Александр, Олеся, Олесь. И сказать можно, что это квартет 4А, 3А, потому что четвертое М у нас Михалыч. Не вписывается. Вот так, ну, квартет 3А. Поехали, может, Саша? Так. За старым закінутым млынам, дзе зарослы заліў ракі, скачуць жоравы па лугавіне, танканогія шляхцюкі. У цыбатых усё ў парадку, ежа ёсць, прайшлі халады, і масіна пляскае ў ладкі на шляху ля балотнай вады. Ты прыходзь, далёкая, любая, ты развей усмешкай дугу, пакладзі мне далонь на губы, не магу без цябе, не магу. Толькі я, перапоўнены сумам, зросся я з гэтай летняй зямлёй, не птушыным сэрцам бяздумным, а трывожнай людской душой. Мне лягчэй бы стала, напэўна, каб забыла мінулае ты, каб страла моя ўпала гнеўная і ўваткнулася перад царэўнай у гарлачы каліс залаты. Ты прыходзь, далёкая, любая, ты развей усмешкай тугу, пакладзі мне далонь на губы, не магу без цябе, не магу. Ну, я проста, каб трохі разрядить, каб не так, это же будет суцэльная лірыка, так я что-нибудь такое бестолковое вырашыў ставить. Мне трэба дзяўчына з імем Кацярына. Вот, поднимите руки. Будем выбирать. Что, нема? До наступного концерта. Можна за яе. Все уже. Все, поезд уже тут. Так, это не удалось. Так, что-нибудь другое, значит. А, Ірына падыдзе? Ірына не. Ірына наступным разам. По Иринах я сегодня не. Ладно. Поехали просто песню. Расплата за ўсё, за чырвоныя макі, за світанне жыцця, за блізкі канец, за тое, што быў, што смяяўся і плакаў, за тое, што ўсе любілі мяне, за сірна, што заліваўся ў маі, за лістападаўскі. зубы, буду маўчаць. Нішто не суцешыць і не дапаможа таму, што не быў я пакорнай травой, а быў удалы, як Ян прыгожы, стремя ногой, ці пень галавой, а пень галавой з парванай папругай. Конь самотны тоне ў траве, спускаецца ноч, і голас друга не пакліча, не крыкне, не пазаве. Я многія вочы і сэрца трывожыў, і толькі перад каханай адной бляяў Рахмана, як агнец Божы, біў з капытка і цягнуўся струной. Я ведаў, што трэба кахаць бязмерна, што не відзя песціць павінна рука, што лепей агня, чым тхор крыважэрны, лепей юродзівы, чым сіка. А яна мне на шыю стужку звязала, як ягня барола мяне галавой, і ў кучаравы лоб цалавала і гадавала зялёнай травой. Ну, я можа расказваць так, ну, паменш буду. Каму цікава тое, што мы з Алесяй можам расказаць на гэты тэмат, то трэба загугліць Радыё Марыя, і там ёсць такая цэлая перадача, якая на сёння, мусіць, выйшла в эфір, так? Алеся ў курсе? Да, раніцой сёння выйшла, можаце паглядзець на Ютубе на старонцы Радыё Марыя, ці ў Фейсбуку у Алеся, ці ў мяне, карацей, знойдзеце. Всё, рекламная пауза была. Калі хто не ў курсе, это была рекламная пауза. Ну і працягваем заглубляцца ў лірыку. 2 минут дайте. Я иду луговую дорогу, кручастый темный плес, надо мной азярот шматной, бородою сена зарос, головою приникши до сена, в ночь гляджу на ночное шкло, глухота так цяжка і дрэнна, мне ніколі яшчэ не было. Всё было. Пацалункі світаннем над ракою, туман залаты, бедны прывід майго кахання, што стушыла разважліва ты. Всё было. Пацалункі світаннем над ракою, туман залаты, бедны прывід майго кахання, што стушыла разважліва ты. Сэрцам ведаю, так не трэба, ды ніколі ж халодны разлік не заменіць дарогі пад небам, на якім ледзяны маладзік. Нельга жыць за. Каласальным болем, і ўсё роўна да схілу год. Памажы мне ніколі, ніколі не забыць пра яе азяро. Сёма было. Пацалункі світаннем над ракою, туман залаты, бедны прывід майго кахання, што здушыла разважліва ты, всё было. Пацалункі світаннем над ракою, туман залаты, бедны прывід майго кахання, што здушыла разважліва ты. Ну, працягваем лірычную хвалю. Хлопцы такія цікавыя, такія, што нармальна. Ты опустила стрэлы вей, і гэта як на снег вайны, на саван бітвы ў снах завей, бязгучна селі груганы, навей слёзы наплылі, і гэта быццам па вясне, як брама райскае зямлі, скрозь дождж вясёлка зяе мне. І адышла зіма трывог, і стаў з нябёс герояў строй. І зноў ёсць тьма, і зноў ёсць бой, і зноў ёсць свет, і ў свеце Бог. І свет не пустка мне з табой, і Бог не пастка мне з табой. Па ўсёй каханай старане з блакітных сноў спадае дождж, і гэта, здаючыся мне, ты усмешку дорыш мне ўсё ж. І адышла зіма трывог, і стаў з нябёс герояў строй. І зноў ёсць тьма, і зноў ёсць бой, і зноў ёсць свет, і ў свеце Бог. І свет не пустка мне з табой, і Бог не пастка мне з табой. І адышла зіма трывог, і стаў з нябёс герояў строй. І зноў ёсць тьма, і зноў ёсць бой, і зноў ёсць свет, і ў свеце Бог. І свет не пустка мне з табой, і Бог не пастка мне з табой. Я вот просто не на той хвале, что этой песни давно не спяваліся, і я так подумал, неяк так вот канцэрцікі, калі рабіліся 90-е гады, на 2000-е, на пачатку яшчэ было это все, была такая традыцыя пісаць записки. І неяк яна вот сама адмёрла, так скажем так, адышла. Но сёння я не ведаю, сёння, можа, это неуместно, але трэба не забыцца і. На наступных на всех выступах буду просить, потому что это вельмі цікава, калі такі ідзе такое вот контакт такі з залай. У мяне один раз было у нейкім тэхнікуме, я прыйшоў, і, ну, там звычайна было 45 хвілін, ты вот замест іхняга урока робіш такого канцэрціка, ім расказваеш нешта, все это. І так атрымалася, я за 45 хвілін спеў толькі две песні, і то другую спеў толькі таму, што я настоял. Потому что, ну, пацаны, хорош. Ну, давайте уже, я все-таки эту гитару пер за собой. И было записок, лежала вот это. Ой, Алисечка, я целюся в лоб, не потрапил. Это самое. И записок лежала на столе гора такая. И, ну, уже я кажу, все, ніяких записок, все, я уже апошнюю песню и сыходжу. И тут такі малы, такі смаркаты подошел и мне эту записку. Ну как уже не возьмешь эту заявку? Беру эту записку, а там написано: «Поглядите, сколько макулатуры на столе, давайте сдадим и бухнем». Ну, то есть это просто. У меня где-то дома стоит мех целый с этими записками неперебранными. Было такое. И вот, дзякуючы вам, я сёння вспомнил давную традицию, і трэба яе будзе вяртаць з наступных канцэрцікаў. Ну, а зараз трошкі такая жвавейшая песня, потому что мы будем пераходзіць на наступнага удзельніка нашага канцэрта. Пакуль што хай будзе інтрыга. Сядзіце, гадайце, хто ж там наступны. А мы пяём. О, каханне маё бясконцае, не ўцякай ад мяне, пашкадуй. За табой, як за светлым сонцам, па штодзённай дарозе іду. Чарада надо мной журавлиная, подо мною болот веры. Журавинами, журавинами, кровь моя на кухне горы. Най, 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 на, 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 най, най, най. Най, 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 на, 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 най, най, най. На шляху толькі чорная лотаць, а за мной ад маёй крыві у трапёнах віднеюць балоты смолкай песень бярэстай любві. Кроў сплывае, няма спакою, і калі ўпаду нежывы, красаванне кветак жывое застанецца на месцы дрыгвы. Най, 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 на, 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 най, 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 на, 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 най, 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 на, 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 най, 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 на, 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 най, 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 на, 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 най, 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 най. Ну и после такой бури несусветной, я хочу сказать, вы правильно угадали, наступная Олеся Сивохина. А я пойду в поликлинику схожу. Да, дзякуй. Я працягну спяваць песні вось таго альбома, што Алесь паказваў. Для мяне гэта так адказна, але настолькі адказна, што я хвалявалася і не ўзяла словы. І таму могуць быць сюрпрызы. Добра, што Алесь пайшоў і не будзе чуць, што я там усё пераблытала. Будзе новая рэдакцыя. Новая рэдакцыя і музычная, і добра, што не чуе Владимир Семенович. Ну, ці чуе, я не ведаю, не можа сказаць нічога прынамсі. Добра. Чамусьці. Шчасце часам прамігцяць, пакуль жыве і сэрцам адчуваю, што жыць заўсёды будзе да канца. А я ўсё чамусьці забываю, што знік той дзень, загублены ў цішы, што час ляціць, што я ўжо не тая, што сціхлі твае крокі ў душы, што час ляціць, што я ўжо не тая, што сціхлі твае крокі ў душы. А я ўсё чамусьці забываю, што знік той дзень, загублены ў цішы, што час ляціць, што я ўжо не тая, што сціхлі твае крокі ў душы, што час ляціць, што я ўжо не тая, што сціхлі твае крокі ў душы. Дзякую, Саша, за дапамогу трапную. Вось. Ну, а зараз я паспрабую неяк сама справіцца з гэтым зусім. Без дапамогі Аляксандра. Вярнуся ад цябе. Зручней мікрафон, извините. Бацькі з магіл цяплом дыхнулі, з узгоркаў снег сарваўся ў роў, і кожны горб шуміць, як вулей, ад спрэчкі кветак і чмялёў. Загіне, хто ў мінулым дрэмле, буяна травы імкнуць дазор. На выперадкі, на пярэймы, у захапы на супор. Сок крочыць па мільёнах лесвіц, па клетках аж да верхавін, каб падарыць сусвету песні, здабытыя з зямных глыбінь. Ляжу каля лясных узбочын, ляжаць і ждуць мяне гады, і п'юць у скінутыя вочы ўсю повень неба і вады. Мне цяжар шчасця грудзі сплюснуў, спляліся валасы з травой, і мятлушка сядзіць на вуснах, каб разам уздыхаць са мной. Даволі марнай жыць пагоні, жывецца альбо не жыві. Кароўка Божая ў далоні, як кропля боскае крыві. І зноў бязмежны свет чакае, свет песень сэрца выбароў. Дай мне, вясна, шляхі без краю, дай сэрцу вечную любоў. Гудзе зямля, як цесны вулей, знікаюць крыўды, болі, зло. Бацькі з магіл цяплом дыхнулі, каб дзецям жыць лягчэй было. Браво! Ну і вось з Алесевага альбома я думала, што вось якую зараз праспяваю, гэта моя любімая, але папярэдняя таксама такі трапіла ранг. Вось. Нічого, кажу, што Молодец. Добра. Прадуктаў прынёс. Што, песню паю, чаму ты прыйшоў? Ой, я тут бліжэй А. буду слухаць. Тут другі бок можа Мне ж таксама цікава, што там. Зараз я ніяк не магу нішто сябе ўжывацца. Як сканаю, душа застанецца. У ззянні кожнай крынічнай слязы, у аеру, што з ветрам сячэцца, срэбных хвалях дняпроўскай лазы, у бадзяках, што мячамі суворымі кожнай роднай вартуюць пляцень. У шыпшыне, што ля Загор'я, ля старэнькай капліцы цвіце. У азёрах паўночных і ў нетрах, у чырвоным начэжным агні, у пільным флюгеры, што пад ветрам, над страхою каханай звініць, і аднойчы на залку бязлюдным уздыхне яму ветрык пара і абернецца ён і разбудзіць і дзяўчыну, і свет, і край. Будзе сонца пад неба ў блакіць, дуб атлас падставіць плячо, і тады вы той флюгер разбіць справядлівым і новым мячом. Досыць мне чуць трывогу начную і сачыць і кружляць на шпілі. Абцяжарваць памяць зямную не найлепшы на зямлі. Што да снежня вечнаму маю, ціха сплю да сканчэння дзён. Сплю ва ўсім, што ты ёсць, дарагая. Вечны ўзлёт табе, вечны мне сон. Як сканаю, душа застанецца. Брава! Цяпер па сваёй логіцы, канешне, я не разумею, як спяваць наступную песню, таму што тэарэтычна ўсё павінна было быць наадварот, ну, па логіцы падзей. Ну, спачатку там Жаночая логіка — это Ну, как-то зараз 50 на 50. Да, или встретишь динозавра, или нет. Ну, зараз буду спрабаваць. Гэта ўжо будзе песня на маю музыку. Вось. Лістапад маё сэрца забіў, забіў, я іду у зімовую бель. Згубіўшы ўсё, што магчыма згубіць, акрым вечнай веры ў цябе. І спяшаюцца ногі ў зімовую бель, насустрач вясне і льду. Я іду у восень шукаць цябе, з долею, значыць, знайду. Ты заранкі, апошняя паласа, ты рабіна ў асенніх палях, вецер надзеі ў маіх валасах, росы слёз на маіх нагах. Ты заранкі, апошняя паласа, ты рабіна ў асенніх палях, вецер надзеі ў маіх валасах, росы слёз на маіх нагах. І мне нельга згубіць цябе ў цемні вякоў, атрымаць замест вуснаў жывых. Адчай Алімпа, дзе з вольных ваўкоў робяць дачных псоў вартавых. У валасах маіх снежныя восы груш, у душы, як і май. Я знайду цябе, сонца, вазьму, забяру, бо мяне без цябе няма. Ты заранкі, апошняя паласа, ты рабіна ў асенніх палях, вецер надзеі ў маіх валасах, росы слёз на маіх нагах. Ты заранкі, апошняя паласа, ты рабіна ў асенніх палях, вецер надзеі ў маіх валасах, росы слёз на маіх нагах. Ты чуеш, я грозную песню вяду, і вятры забываюць твой сон. Я іду, ты чуеш мяне, я іду, мой меч, твой пярун, твой агонь. Я іду, каб навекі абняць твой стан, я іду, як шчасце і жах. Закаханы ў цябе асенні буран з пялёсткамі у валасах. Ты заранкі, апошняя паласа, ты рабіна ў асенніх палях, вецер надзеі ў маіх валасах, росы слёз на маіх нагах. Ты заранкі, апошняя паласа, ты рабіна ў асенніх палях, вецер надзеі ў маіх валасах, росы слёз на маіх нагах. Лістапад маё сэрца забіў, забіў, я іду у зімовую бель. Закаханы ў цябе асенні буран з пялёсткамі ў валасах. Ну вот, Алесіна гітара не вытрымала такую напору такога. Вот. Я пайду. Ну, усе вытрымалі. Так, мы тады папросім, каб ужо Саша нам спяваў далей, потому что Алеся вот. Куды ты пошла? Короче, Александр Веславский, вот это была апошняя, ну не апошняя, та песня, якую толькі што спявала Алеся, это вы не знойдзеце на этом диску уже, потому что это яе песня. І зараз будзе песня Александра Веславскага, якая таксама яшчэ чакае свайго дыску. Вось. Ну, аўтар у нас застаецца адзін, Владимир Караткевич, і тут з музыкі Александра Веславскага. Ну, дзякуй за увагу. Для гэтай імпрэзы спецыяльна напісаў песню, Бог даў такую магчымасць. Я доўга думаў, якую выбраць. І калі там сваімі сябрамі размаўляў, То говорили, мабыць, это не надо, слишком такое. Мама дорогая, тут такие словы есть. Но ведаеце, у меня есть как бы индульгенция, чаму можна, бо я гэты верш убачыў у зборніку хрысціянскіх вершаў. Поэтому как бы такі дазвол получился. А вось. Ну, а что получилось? Еще я ніхто не чуў, я сам только зранку калісьці, ну, написал, сам зранку вучыў, потому что не помню, что я написал. А вось ніхто не чуў, а зараз вы, мабыць, пачуеце, что получится з гэтага, я не ведаю. Но думаю, что будет добра, потому что я относился к Радкевичу, ну, неяк ён проходил мимо, потому что после вершаў Барадуліна, Камоцкага, неяк мне казаўся, прабачце, но я говорю, як ёсць, мне як паэт Владимир Семенович казаўся такі трохі такі, ну, такі будыщ такі. Ну, такі немножко, ну, неяк звяртаў увагу больш на, а ось, тем более за лесом общаемся кожны раз, неяк з другой оперы. Ну, а потом паглядзеў, паглядзеў, ну, я скажу, что выбраў такія наброски. Гэта вот твор, ну, вы сёння яго пачуеце. І яшчэ тры ёсць, ну, не такім ключом, больш такія лайтавыя. А вось, ну, мабыць, потом пагляжу, будзе час, можа, і альбом выйдзе, дай Бог. А вось, потому что, ну, яшчэ такую, наверное, нельзя было сказать про Короткевича, что он был такі вернік, як Бородулин, да? Если ведаеце творчасць Бородулина, то книга «Ксты», кто не читал, почитайте, есть что почитать. Не, кладезь просто, кладезь христианской, будем говорить, христианских вершаў. А вось, вот я нашел у, будем так, ну, у косе атеиста Короткевича четыре верша пакуль, я думаю, еще есть, именно христианских, на христианскую тематику, бо даже самый неверующий человек, когда что-то у него доброе, он говорит: «Слава Богу», да? Поэтому тут от этого не деться. Проповедь читать сегодня вам не буду. Ага. А вот, лепш попытаюсь спеть. Ну, давай. Праваслаўны або каталіцкі, ці які твой будзе парог, я і разам з матчынай цыцкаю даў табе ў твае вусны Бог. Пі, ведай, гіне ў пракляццях, ці здзярма павек не ўстае. Хто ту выплюнуў цыцку маці або злосна укусіў яе. І на іншых вяршынах суровых і на іншых вяршынах суровых вера, роўнасць, свабода, край. Ты струменьчык матчынай мовы, быццам маці не забывай, быццам маці не забывай, не забывай, не забывай, веру, мову не забывай. Ты забыл. Прекрасных грудей на свете, ды не усвоит цябе ні адна. Сярод іншых святынь аджыўшых дам яе на кожны парог, твар да нас усялякіх схіліўшы, з непамернаю літасцю Бог. І на іншых вяршынах суровых вера, роўнасць, свабода, край, ты струменьчык матчынай мовы, быццам маці не забывай, быццам маці не забывай, не забывай, не забывай веру нову, не забывай. І на іншых вяршынах суровых вера, роўнасць, свабода, край, ты струменьчык матчынай мовы, быццам маці не забывай, быццам маці не забывай, не забывай, не забывай веру, мову не забывай. Слава Богу. Дама з нашага квартэту нас пакінула. Так што мужыкі працягваюць неяк так змагацца. Михалу будзе цяжэй, чым нам, потому что гітара паламалася. Зараз будзем чыніць. Давай, калі ласка. Міхал Бараноўскі. За рознымі прачытаннямі паэзіі Караткевіча, бо што не музыка, што не спявак, Караткевіч выходзіць свой, непаўторны, ні на кого не падобны. І часам нават здзіўляешся, што а вось, оказывается, можна і так заспяваць. Былі нават зусім абсурдныя сітуацыі, калі я узрушаны тым, як спявак выканаў песню на словы Караткевіча, пайшоў за кулісы і сказаў, што ну ці можа вот Караткевіч так гучаць, ну так нельга, гэта злачынства. А зараз ну, мне так, ну, не то, што няёмка, нават, ну, крышачку смешна і перад сабой, і перад тым чалавекам, бо класікі маюць безліч, бездань прачытанняў. На то яны класікі, кожны знаходзіць нешта сваё. Нехта лірыку, нехта філасофію, нехта жарсці, пачуцця, рытм, а не мелодыя. Вось. Таму, ну, напэўна, маё прачытанне будзе крышачку адрознівацца, так, ад таго, што вы сёння чулі, і гэта не дзіўна. Гэта кавалачкі праграмы «Нельга забыць» альбо «Леаніды не вернуцца да зямлі», вершы і песні, якія я напісаў на творы, там змешчаны. Лірычны герой, ён жа слэш Уладзімір Семёнавіч Караткевіч, вучыцца ў Маскве, ну, то бок падзеі рамана і з гэтых спеваў адбываюцца ў Маскве. Гераіня дзяўчына, у якую закаханы паэт. І паколькі, напэўна, пачуццё было сапраўднае, яшчэ трагічнае, без нейкай узаемнасці, то, ну, ёсць там нотка горычы і надрыву. Вось, але паглядзім, што там у мяне выйшла, што за прачытанне было. Брыдкі холодны асенні дзень. Таксі прыцішаюць бег. Над горадам неба, як шэры цень, над горадам мокры снег. Снег па карнізах бялее палоскамі, снег ляжыць на плечах Маякоўскага, мокры, мокры снег. Растае на асфальце, на газонах ляжыць, мокры асфальт і сівы газон, мне да болю хочацца жыць, хочацца жыць. Як не хоча снег, як не хоча трава, як не хоча бронзавы ён. Снег зіхаціць на заплюснутых веях, без капелюха іду бы ў сне, а ў валасы мае вецер вее. Мокры снег, снег. XX век, тень вертолета летит над гамаками домов. На яростно высокой ноте трапеча праца городов бежит над золотым бетоном, над эстакадами в сусвет, над трызненем людей шаленым тревожное светло ракет. И город одни он на синий, де пристанок свой знайшов, тримає в вулицях жанчину з дитячей спудженной душой. В одвечной празе человека яе душа, яе рука шукае месца ў гэтым веку і ўсё не можа адшукаць. Душы суціна, то ў клакса, то ў Боттичелли, то ў Мане, канкрэтнай музыцы, у Пікаса, хлусні, у каханні і віне, канкрэтным мужы і кватэры, калекцыі старых карцін, ва ўсветленых старых хімерах, ці новых знае Бог адзін. Мана ад Прагі устаткавання, мана ад снегу за вакном. Няма святла, няма кахання, холодны свет, холодны дом. Не ведаеш, што век XX, святле, што бачыць ясны зрок. У літасці, у ламанні крахаў, паўстанні полымя на змрок. Мне скажуць моцным без патрэбы трымаць над прорваю такі, а я уяўляю зоркі ў небе і вочы, што жывуць без іх, і нават больш яе кахаю, няўтульная душой да дна, зусім малая, трапяткая, яна адна ў мяне, адна. чалавек, не з пластмасы, а з плоці, крыві. Лічылі паэтам, у ранг узвялі, ён жыў, спрабаваў пісаць. Ён пакахаў, як на гэтай зямлі не кожны здольны кахаць. І была яна, хай далёка не першая, але сонца, агонь яе залаціў, многа вершаў, дурацкіх вершаў, добрай гэтай паэт прысвяціў. Ён з ёй плыў за сіняе мора, у глыбіні вякоў накіроўваў свой спеў і нават па зоры, чыстыя зоры, не ўмеючы лётаць, з ёю ляцеў. Прыпомніўшы вочы шэрыя, сінія, ён змяць не мог бы нават травы. Ён за яе пад скаламі гінуў, стократна мёртвы і зноў жывы. Людзі, людзі, розныя людзі, пачуйце глухія словы мае, нічога, нічога такога не будзе. Будуць зоры, не будзе яе. А мяне забівае туга. Памерлі песні мае, і сэрца, як птушка ў мокрых снягах, зламанымі крыламі б'е. Да сонца ляцеў скрозь дождж і туман, за сонцам імкнуў свой бег, за сонцам, а сонца спавіў туман і мокры завеяў снег. Бронзавы мой, заснежаны, белы, зноў да мяне самота прыйшла. Чорны, снежны мой панядзелак, кастрычніка, 12 числа. Не пакахае, не можа світанне, не прынясе мне новых надзей. Але ёсць яно, ёсць каханне, і я люблю больш зямлю і людзей, больш ні ў чым на зямлі. Мне няма патрэбы, толькі б шчасце болей яе сынам, больш любві, больш пяшчоты хлеба, менш свінцу, менш вайны, менш агня. Толькі б хлопцы былі, да дзяўчаты як ветрык, а дзяўчаты да хлопцаў як сонца былі, толькі б мукі зямлі у зямныя нетры разам з целам навек адышлі, толькі б сэрцы гарэлі свяшчэнным знічам, і яшчэ адно, і гэта канец, калі ты мяне у бой паклічаш і заглянеш пажарам у вочы мне, я пайду на гэта з такім жаданнем і такой гарачай цягай зямной, як ляцеў восеньскі дзень на спатканне да жорсткай, светлай, хорошай маёй. Всіх святых на кулічках храм занядбали, поруч з плошчай тытунёвым латком памалюся я ў ім аб смяротнай ране і аб мужнай славе перад канцом, аб трывожнай, крывавай, застрашливай долі папрашу перад тым, як рынуцца ў бой перад страшным полем, смяротным полем, куликовым полем любви моей. Бегчы трэба было, бегчы прэч ад яе. Як я мог не заўважыць пярсцёнка на тонкай руцэ, як я мог не заўважыць, што пралеска другому цвіце? Як я мог не заўважыць, што розны нам шлях у жыцці, як я мог не заўважыць? Не заўважыў — плаці. І зноў перон у дальнім яго канцы, жалеза, цэгла, бетон, рамонт, нержавеючую сталь, і тую здаюць у рамонт. А сэрца маё не сталь, не бетон, ад пяшчоты трапеча і мук, як гільяціна, дзверы ў вагон, мёртвы жалезны стук. Дратоў блытаніна, вагоны мільгаюць, абыякавы ляск, агні, агні, пасажыры ў вокнах сябе разглядаюць, больш нічога ў жыцці не бачаць яны. Дратоў блытаніна, вагоны, вагоны, часам нейкі далёкі вой. Дзе ж ты, зямля зялёная, з белаю-белаю песняй сваёй? Ну, сядай, сядай са мной, калі ласка. На вальніцы песня старая, старая. Слухай казку, апошнюю казку. Яна на тваіх вачах памірае. В гэтай казцы лены лапы схілілі візантыйскі захад у алым дыме. Зялёная сарока кашку варыла, зялёная сарока з дурнымі вачыма. У кулінарную кнігу глядзела, чухала патыліцу драўлянай лыжкай, а дзеткі кашку да лыжкі з'елі, а нам з табой не далі ні крышкі. Ты смяешся, такога няма на свеце, не смейся, любая, свет шырокі, мы з табою толькі дурныя дзеці, нам добра з гэтай чубатай сарокай. Сарокі розныя рэчы крадуць, і можа, ў гняздзе яе з золатам поруч ляжыць каханне, цяпло і радасць, што прынесла сарока з-за сіняга мора. Аддай, сарока, няма ўжо сілы, яна ж не кахае мяне, хоць рэшце. Дай я цябе пацалую, мілая, а каша, чорт з гэтай кашай нарэшце. Ну, сядай са мной, калі ласка. Всё, дзякую, Міха. Вот. І я проста прасіў яго спецыяльна, адмыслова прасіў, каб ён праспяваў менавіта эту казку, таму што у далёкім 82 годзе я таксама пісаў песеньку на гэты верш. У мяне значна мягчэй, значна лірычней. Міша, конечно, у параўнанні са мной сапраўдны мужик. І рукі ў яго цэлыя, і ўсё ў парадку. Вот. А так што на гэтым дыску вы знойдзеце, але тады не спяшыце ў это расчароўвацца, што яна совсем другая тут. Вот. А так я проста думаю, што перш чым скончыць, я на сябе смеласць возьму такую, дзякуючы Александру Віслаўскаму. І ягоным сябрам я 2 гады таму сам стаў пісаць казкі. Вось, але не проста пісаць, а цюнінгаваць беларускія казкі. І так атрымліваецца, што многія з вас, мусіць, ужо чулі, я некалькі разоў чытаў на гэтых канцэрціках свае казкі. А я проста, ну, абнаглею до таго, каб уплесці у Караткевічавы тэксты трошкі свайго, потому что пасля Мішавай казкі я так, мусіць, не засну трое суток. Она такая энергичная. Вось. А я вам что-нибудь трохі такога мягчэйшага тут падсцялю на сённяшні сон і прачытаю одну казку. Ну, а што вам рабіць? Другого ж адказу вы не можете даць. Ну і такая казка, якая у мяне ёсць сябра Пашка, і ён спрачаўся, што тут не можа быць такі канец. Ну, я не буду гаварыць, для чаго мы спрачаліся, але які ёсць, такі і будзе. «Воўк, Змітро, кабыла і баран». Беларуская народная казка. У мяне толькі такой цюнінг мой. Воўк ішоў аднекуль з-пад міра. На шляху сустрэў краўца шаўца Змітра. Нёс аршын кравецкі Зміцер на плячы, скончыў працу і збіраўся адпачыць. Воўк спыніў яго і кажа: «Я галодны, ты ж на выгляд вельмі смачны, і таму тут з дваіх наесца трэба аднаму, а другому стаць абедам неабходна». «Разумею, — кажа хлопец, — так, я гатовы, толькі мо давай спярша здымем мерку, каб пашыць табе спінжак. Трэба ж неяк знешні выгляд палепшаць». Звер згадзіўся, узяў кравец аршын. «Зараз мы паглянем, браце, хто круцей». І давай яго лупіць абы па чым. І ўрэшце есці воўча расхацеў. Воўк ляжаў, ды ўслед Змітру глядзеў. «І навошта мне ў лесе той спінжак? Але ж трэба ўставаць, бо хтось ідзе». Стаў з паклонам. Тут кабыла як-ніяк. Воўк спыніў яе і кажа: «Я галодны, ты ж на выгляд вельмі смачная, таму тут з дваіх наесца трэба аднаму, а другому стаць абедам неабходна. Не спяшайся з гэтым, дружа воўк. Ты спярша газету гэту пачытай, што ляжыць пад крайнім капытом». Воўк схіліўся і па пысе атрымаў. Знаёміўся з кабылінай нагой, думаў ён, як праз гадзіну ачуняў. «Нагінаўся за халераю якой, я ж ніколі тых газетаў не чытаў». І пайшоў далей галодны грамацей, і наступны яму трапіўся баран. І імгненна сумны воўк павесялеў: «Ну нарэшце, мне ж паесці ўжо пара». Ну і кажа воўк барану: «Я галодны, ты ж на выгляд вельмі смачны, і таму тут з дваіх наесца трэба аднаму, а другому стаць абедам неабходна». «Ты падумай, — у адказ яму баран, — я і сам хацеў табе прапанаваць: сплюшчы вочы, рот адкры, насупраць стань, каб прасцей табе было мяне глытаць. Я з разгону табе ў страўнік залячу, ні кусаць не трэба будзе, ні жуваць». Пагадзіўся воўк. Праз пэўны час адчуў, што ачомхаўся, што трэба ўставаць. Сеў і думае: «Ці гэта я пад'еў, ці на вылет мо прайшоў дурны баран, ну ці можа неяк там напапалам». І з надзеяй на дарогу паглядзеў. Ну і час падышоў нашай фінальнай песенькі. І я так думаю, вот уже руки потягнулись гитару брать. Олеся, все нормально, там транс працуе, так что она трохі пробивается. Это самое. А про что это я? А, да. Это зачаткі, зато это склероз пачынаецца. Так что. Але склероз, ну, такой хорошая хвароба. Так, калі у тебя склероз, ты не помнишь, что у тебя маразм. А, бачыце, тут не один я такі, ё-моё. Давай, поехали, Саня, пакуль яны это не разбеглись еще. Пакуль мы не забыліся, дзе мы, паехалі. А, дарэчы, я ж скажу, эта песня таксама не на верш Караткевіча, эта песня, як я тады казаў, што эта песня на верш Геннадия Черказяна, які ён напісаў у перакладзе Барадуліна. Вот. І проста Черказян — это наш агульны сябра. Няма ўжо ні Черказяна, няма ўжо Барадуліна, няма ўжо Караткевіча, много чаго няма, а гэтая песня ёсць. І мне захацелася сёння паставіць менавіта такую кропку. Ну, неўпэўненую трохі, такую хісткую кропку, але такія кропкі таксама бываюць. Дагарае свечка ў цішыні, хутка падмяніць яе пара. Свечкамі згараюць нашы дні, сохне дрэва вечнасці кара. Свечкамі згараюць нашы дні, сохне дрэва вечнасці кара. Нашы зоркі дагараць, і мы вернемся туды, адкуль прыйшлі. Толькі сум самотны і нямы мы пакінем ціха на зямлі. Толькі сум самотны і нямы мы пакінем ціха на зямлі. Нам не ў змогу свой падоўжыць час, стому неадступную скарыць. Памяць беспрытульная аб нас недаробкай свечкай дагарыць. Памяць беспрытульная аб нас недаробкай свечкай дагарыць. Дагарае свечка ў цішыні, хутка падмяніць яе пара. Свечкамі згараюць нашы дні, сохне ў дрэва вечнасці кара. Свечкамі згараюць нашы дні, сохне дрэва вечнасці кара. Аляксандр Веслаўскі. Алеся Сипохин, Михаил Барановский, Алесь Камоцкі. Юрий Хабиб и Владимир Короткевич. Дзякуй вялікі, што, нягледзячы на такое нялюдскае надвор'е, прыйшлі і былі сёння з намі. Каму цікава, можаце падысці за гэтым дыскам.